хата ніянкі Брыля маці. І на гасцінцы, і ў мястэчку, на ўсім шляху ад роднай хаты да свежай ямы ў лопухах людзі бачылі яе пакутніцкі паход. І ўсім было зразумела, куды і завошта. 4 босыя вайсковых лахманах мужчыны з рукамі, скручанымі назад калючым дротам, падвох ішлі следам за ёй. Ёй фашысты зрабілі палёгку, не звязалі рук. Свае худыя, так мала ў жыцці цалаваныя рукі яна трымала мазалямі да мазалёў, шаптала свае зусім новыя словы малітвы. І ў ранішнім святле роднага сонца ясным быў яе твар, хоць па маршчынах міжвольна каціліся слёзы. Яна і тут не думала пра сябе. Дзе ён, яе Васілёк? Чаму не вярнуўся? Як добра, Божа ласкавы, што ён не прыйшоў, не прыбег нават і на пажар роднай хаты. Відаць, далёк ужо недзе сынок. Відаць, адкапалі такі яны за заронкам свае кулямёты. Дзе яны? Уладзік, Сцяпан. Хавай іх, Божа, усіх 3 ад куль. Дай ім усім убачыць матчыну магілу. І тут душа яе вярталася да гэта, да чужых сыноў. Яна чула іх крокі, чула іх цяжкае дыханне. Яна аддала ім усё, што магла, а тут нават не азірнешся. Яна рабіла адно, яшчэ як мама вучыла, малілася. І за сваіх сыноў, і за чужых, і за сябе. Шостка далее. Верш Аркадия Кулешова «Колос». Шумить овес, звенить ячмень, и веришь ты охотно, что колосы салютки день красують бесклопотно. Ты працей день распочинал, потел под солнцем летом, а колосу як быццам справ няма. Няправда гэта. Ты з працы ідучы, прыкмець ягоную работу. Вусамі ён варушыць ледзь, ён мокры увесь ад поту. Не проста ён глядзіць увысь на светлыя аблокі, а знізу вверх, а зверху ўніз свае ганяе сокі. Ён з глебы гоніць кропляў шмат і грэе на праменні, бо трэба вырасціць зярнят яму не меней жмені. Ён ловіць сонечны прамень, нябесны рад вадзею. Так напрацуецца за дзень, што ночку ўсю пацее. Ні днём, ні ноччу ад турбот спакою ён не мае, а раніцою з твару пот ён сонцам выцірае.